У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў аўторку 17 верасня. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўныя падзеі дня на гэтую хвіліну. Рэжым Лукашэнкі сёння азначае гэтак званы Дзень народнага адзінства. 85 гадоў таму, 17 верасня 1939 войскі Савецкага Саюзу увайшлі на тэрыторыю Польшы, тым самым уступіўшы ў Другую сусветную вайну. Адным з вынікаў паходу на Польшу стала ўз'яднанне земляў сучаснай Беларусі. Дзяржаўным святам гэты дзень Лукашенко прызначыў у чэрвені 2021 года. Штучнае свята было адказам рэжыму на раскол у грамадстве пасля выбараў 2020-го. Але за 4 гады дата так і засталася святам чыноўнікаў і прапагандыстаў, на якое простых беларусаў заганяюць з дапамогаю адміністратыўнага рэсурсу. Гэтак званыя дэпутаты Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу сёння прынялі ў першым чытанні змены ў крымінальны кодекс. Новаўвядзенні прадугледжваюць карэктаванне санкцыяў у 97 складах злачынстваў. З'явяцца і новыя артыкулы, якія мусяць абараняць Лукашэнку пасля сыходу на пенсію. Артыкулы пра гвалт, пагрозы ці знявагу прэзідэнта будуць дапоўненыя фармулёўкамі і пра прэзідэнта, што скончыў свае паўнамоцтвы. Змены закрануць таксама артыкулы пра незаконнае атрыманне замежнай дапамогі і разгалошванне дзяржаўных таямніц. З'явіцца ў новым кодексе артыкул 375.2 несанкцыянаванае разгалошванне інфармацыі аб размяшчэнні ці перасоўванні падраздзяленняў узбраення вайсковай тэхнікі ці боепрыпасаў. У гэтак званай ДНР, акупаванай расейцамі частцы Данецкай вобласці Украіны, плануюць завочна судзіць байца палка Каліноўскага Яна Дзюрбейку. Ваяра абвясцілі ў вышук, хоць ён і застаецца ў расейскім палоне. У палон Дзюрбейка трапіў разам з іншым каліноўцам Сергеем Дзёгцевым у чэрвені 2022 года падчас бою за Лісічанск. Пазней расейцы размяшалі ў сеціве кадры допыту ваяра. Дзе цяпер палонны беларус і чаму расейцы абвесцілі яго ў вышук, невядома. Гэтак званы суд ДНР вінаваціць Дзюрбейку паводле артыкулу аб удзеле найміта ва ўзброеным канфлікце. Беларускага журналіста Андрэя Мелешку разам з дачкой дэпартавалі з Грузіі. Уначы яны прыляцелі ў Польшу. У спецыяльным памяшканні аэрапорту Кутаісі беларусаў пратрымалі больш за 20 гадзінаў. 16 верасня Мелешка разам з дачкою вяртаўся ў Грузію пасля кароткай паездкі ў Польшу. Але ў краіну, у якой сям'я пражыла апошнія 3 гады, іх не прапусцілі. Дзяўчынку нават не аддалі маці, якая прыехала ў аэрапорт з Батумі. У дакументах аб дэпартацыі забарона на ўезд тлумачыцца, цытата, іншымі прычынамі. Ніякіх дадатковых тлумачэнняў памежная служба Грузіі Мелешку не дала. Дзяржаўныя прапагандысты назвалі імёны 5 палітычных вязняў, што выйшлі на волю ў выніку так званага памілвання Лукашэнкі 16 верасня. Гэта Александр Фікаў, Тацяна Беруля, Анжела Сікорская, Міхаіл Корзун і Кацярына Джых. Нагадаю, учора Лукашенко падпісаў указ аб вызваленні 37 вязняў, сярод якіх 6 жанчын. Некаторыя вызваленыя маюць сур'ёзныя праблемы са здароўем. Гэта 4-я хваля вызвалення палітвязняў з ліпеня. Агулам, паводле звестак праваабаронцаў, за гэты час на волю выйшлі 115 вязняў рэжыму. Што праўда, гэта не змяншае маштабаў рэпрэсіяў. Толькі учора ў спіс палітвязняў дадаліся яшчэ 20 прозвішчаў. Цяпер у турмах рэжыму Лукашэнкі трымаюць як мінімум 1300 палітычных зняволеных. Ольга Гарбунова пакінула пасаду прадстаўніцы ў сферы сацыяльнай палітыкі аб'яднанага пераходнага кабінету. Яе адстаўку прыняла кіраўніца кабінету Святлана Ціханаўская. Сваё рашэнне Гарбунова патлумачыла жаданнем сканцэнтравацца не на палітычным, а на гуманітарным аспекце дзейнасці па дапамозе палітвязням. Кансультацыі па кандыдатуры на ейную замену неўзабаве мусяць адбыцца ў каардынацыйнай радзе. Украінскі план заканчэння вайны, план перамогі, амаль гатовы, кажа Уладзімір Зеленскі. На наступным тыдні украінскі прэзідэнт мае намер абмеркаваць стратэгію з Джо Байденам і іншымі саюзнікамі Украіны. Для кожного кроку є чіткий перелік пунктів. У кожным пытанні ёсць дакладны пералік пунктаў. Што самае неабходнае, што менавіта будзе працаваць на ўзмацненне. Ніводнага немагчымага пункту там няма. Больш чым на 90% усё выпісана. У комплексе гэты пакет можа забяспечыць правільнае развіццё сітуацыі не толькі для Украіны, але і для ўсіх у свеце, хто шануе міжнароднае права. Цінує міжнародне право.
Документ будзе складацца з 4 пунктаў. Гаворка ў ім ідзе аб гарантыях бяспекі ўкраіны, яе палітычным, вайсковым і эканамічным падтрыманні. Зеленскі зазначыў, што рэалізацыя плану залежыць ад волі ЗША і саюзнікаў, а не Крамля і Пуціна. Нагадаю, раней украінскі прэзідэнт анансаваў правядзенне ў лістападзе другога мірнага саміту, на які, як чакаецца, запросяць і прадстаўнікоў краіны-агрэсара. Беспілотнікі типу «Шахет» і кіраваныя авіабомбы. Расія ўначы абстраляла горад Сумы і вобласць. Удар прыйшоўся па энергетычных аб'ектах. У горадзе праблемы з водазабеспячэннем. Больніцы і іншыя крытычна важныя аб'екты пераведзены на сістэмы рэзервовага сілкавання. Супрацьпаветраная абарона гэтай ноччу таксама працавала ў Мікалаеўскай, Палтаўскай, Харкаўскай і Херсонскай вобласцях Украіны. Расейцы атакавалі апошнюю кіраванымі авіабомбамі. Мясцовыя ўлады паведамляюць, што ў адным з раёнаў знішчаны пункт нязломнасці і жылыя дамы. На месцах траплення ўзніклі пажары. Інфармацыя о пацярпелых не паступала. Ахвярамі паводкі ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе сталі ўжо прынамсі 17 асобаў. Аб смяротных выпадках паведамляецца ў Чэхіі, Польшы і Аўстрыі. На ўсходзе Румыніі пад ваду сышлі цэлыя вёскі. Да вялікага разліву Дунаю рыхтуецца Вугоршчына. У затопленых у выніку паводкі раёнах Польшы абвешчаны стан стыхійнага бедства на тэрмін да 30 дзён. На дапамогу пацярпелым вылучаныя каля 260 мільёнаў долараў ЗША. Вялікая вада ўжо сыходзіць з паўднёвых рэгіёнаў краіны, але цяпер пад пагрозаю затаплення адзін з самых буйных гарадоў краіны – Вроцлаў. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Поўная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю чакае вас у вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і праграмы «Белсат Зум». Я ж на гэтым з вами развітваюся. Калі вы глядзіце наш выпуск на Ютубе, заклікаю вас ставіць падабанні, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.